У Віцебску ліквідуюць наступствы аварыі на вадаправодзе каля школы нумар 40 імя Громова. У выніку разрыву трубы тэрыторыю побач з установай адукацыі падтапіла. Пасля адключэння пашкоджанага участку без вады засталіся сама школа і адзін шматпавярховік на вуліцы воінаў-інтэрнацыяналістаў на 84 кватэры. Для жыхароў арганізавалі падвоз тэхнічнай вады. Аварыя закранула і частку дамоў на вуліцы Смаленскай і Маскоўскім праспекце. Назіраліся прасадкі ціску ад разрыву трубаправода вялікага дыяметра. У Віцебск-водаканале напярэдадні запэўнілі, асноўныя праблемы ўжо ліквідаваныя. Спецыялісты працуюць адрасна. Правяраць інфраструктуру і запускаюць помпавыя станцыі, калі яны не ўключыліся аўтаматычна. Актуальнай інфармацыі што да ліквідацыі аварыі на вадаправодзе на гэтую гадзіну не апублікавана. Розніца 5 хвілінаў. Два дарожна-транспартныя здарэнні адбыліся на трасе Берасце-Менск, мяжа РФ у Баранавіцкім раёне. Спачатку 22-гадовая кіроўца легкавіка «Шкода», якая ехала са сталіцы ў бок абласнога цэнтру, не дала рады кіраванню. Аўта скацілася ў кювет і перакулілася, паведамілі ў міліцыі Берасцейшчыны. Дзяўчына была прышпіленая рамянём бяспекі і не пацярпела. Як высветлілася, аўтамабіль быў абсталяваны зімовымі апонамі. Тая ж захада была і ў выпадку другой аварыі, якая неўзабаве адбылася на тым жа участку трасы. 46-гадовы жыхар Берасця за стырном «Пэжо» не даў рады кіраванню і сутыкнуўся з цяжкавіком з паўпрычэпам, які стаяў на ўзбочыне дарогі. Кіроўца фуры, выставіўшы знак аварыйнага прыпынку, у той момант дапамагаў дзяўчыне са «Шкоды». Кіроўца другога легкавіка таксама не пацярпеў. У Менску камунальнікі масава чысцяць двары ад снегу. Паводле сталічнага ЖКГ з самай раніцы на работу вывелі 82 адзінкі тэхнікі і больш за 1500 працаўнікоў. Ноччу і напярэдадні ў Беларусі праз снегапад дзеяў аранжавы ўзровень небяспекі. Кадры з заснежанай сталіцы ды некаторых іншых гарадоў рэспублікі праз секунду ў нашым эфіры без каментара. З надыходам халадоў пачынаецца сезон галалёдных траўмаў, адзначылі ў Міністэрстве аховы здароўя. Пасля выпадзення снегу і пры маразах частата зваротаў па дапамогу ў медычную установу павялічваецца ў 2-3 разы. Каб унікнуць галалёдных траўмаў, у ведамстве нагадалі шэраг парадаў. Не варта спяшацца, перасоўвацца на вуліцах трэба па ходніках ды пешаходных сцежках. Да таго ж трэба выбіраць абутак з рабрыстаю падэшваю, а жанчынам у гэты перыяд лепш цалкам адмовіцца ад высокіх абцасаў. Кіроўцам важна прытрымлівацца хуткаснага рэжыму і глядзець па баках. Таксама ў міністэрстве падкрэслілі, важна памятаць пра бяспеку пры катанні на тюбінгах, санках і лядзянках. Да навінаў спорту. Футбольны клуб МЛ «Віцебск» новы чэмпіён Беларусі. Каманда разграміла ў хатнім матчы Гомель з лікам 5-0 і за тур да фінішу гарантавала сабе тытул. Адметна, што МЛ – адзіны клуб у гісторыі першынства ў нашай краіны, які прайшоў шлях ад першай лігі да чэмпіёнства за 1 год. МЛ «Віцебск» створаны ў 2021 годзе ўладальнікам букмекерскай кампаніі «Макслайн». Каманда за некалькі гадоў здолела ператварыцца ў галоўную сенсацыю беларускага футболу. Віцябляне ўпісалі сябе ў лік 8 клубаў, якія бралі золата вышэйшай лігі. Цягам сезону каманда паказала пераканаўчую гульню і ў выніку атрымала права выступаць у кваліфікацыі Лігі чэмпіёнаў. Другі радок зойме дзейны чэмпіён сталічнай «Дынама» бронза за мазырскай славяй. Літоўскія фуры пачалі выпускаць з Беларусі. Цяжкавікі паехалі з месцаў стаянак у Літву праз пункты пропуску Каменны Лог Мядзенінкай і Беняконі Шальчынінкай. Такую інфармацыю даў тэлеграм-канал «Інфатранс Медыя Беларусь». У такім выпадку ці варта лічыць, што памежны канфлікт афіцыйных Вільні і Менску скончаны. Сваё меркаванне на гэты конт у эфіры нядзельнай студыі Белсат агучыў Рыгор Ніжнікаў з Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў.
Гэтая фаза вычарпана, будзем чакаць наступнага этапа, калі, як кажуць, лукашэнкаўскаму рэжыму яшчэ раз трэба будзе паказаць сваю крэпасць і моц. Я лічу, што гэты канфлікт, ён жа другасны. Мы ж кажам пра адзін з такіх, больш я б назваў, праяўленнем больш грунтоўнага канфлікта паміж як Беларусію захадам, так і Расіяй захадам. Таму будзем бачыць такія праяўленні яшчэ не раз. Харкаў ізноў пад масіраваным ударам расійскіх дронаў. Горад атакавалі дзесяткі шахедаў. Адбылося не менш за 16 выбухаў у 6 месцах. Траплянні прыйшліся на жылыя кварталы. У Салтаўскім, Шарчэнкаўскім раёнах гораду дроны трапілі ў прыватныя дамы. Паводле мэра Харкава Ігара Тэрахава загінулі як найменей 4 асобы. Паранены не менш за 17, сярод іх 2 дзяцей. Разбурэння вялікія, знішчаныя некалькі дамоў, пашкоджаныя трансфарматарныя падстанцыі і цепласеткі. Ратавальнікі працягваюць разбіраць завалы і праводзіць пакватэрны абыход жыхароў, бо ўдары былі моцныя і ў шмат якіх дамах пашкоджаныя сцены і перакрыцці. Тым часам Украіна і ЗША падрыхтавалі абноўлены і дапрацаваны праект мірнага пагаднення па выніках перамоваў у швейцарскай Жэневе. Пра гэта абвешчана ў супольнай заяве, якую публікавалі на сайтах прэзідэнта Украіны і Белага дому. Пасля сустрэчы ў Жэневе дзяржаўны сакратар ЗША Марка Рубіо заявіў, што ўжо існуе, цытата, «якасны дакумент, сфармаваны на падставе пазіцыяў усіх ключавых удзельнікаў працэсу». Таксама амерыканскі палітык падкрэсліў, што любы план маюць ухваліць Дональд Трамп і Владзімір Зяленскі, а пасля сваю пазіцыю мае прэзентаваць Расія. Напярэдадні агенцтва Reuters паведаміла, што Вялікая Брытанія, Нямецчына і Францыя падрыхтавалі уласныя праўкі да амерыканскага мірнага плану, зрабіўшы акцэнт на больш выгадных для Украіны ўмовах. У Мазырскім раёне чарговая камунальная праблема. У доме ў пасёлку Сасновы ўжо другі год працякае столь у калідоры і на гаўбцы. Жыхары неаднаразова звярталіся да камунальнікаў, але рамонт звёўся да падмазвання сцёкавай трубы сіліконам, пасля чаго праблема вярнулася пры першым жа дажджы, піша выданне «Сільныя новасці». Нягледзячы на 5 зваротаў у службу 115, выразных тэрмінаў ліквідацыі праблемы няма. Тым часам столь працягвае працякаць, а на гаўбцы з'явіўся грыбок, які ўжо прайшоў на кухню. Пачаліся праблемы і з праводкаю. Пасля звароту ў аварыйную службу электрык папросту адключыў электрычнасць да моманту, пакуль не скончыцца дождж. Жыхары рыхтуюцца звяртацца ў незалежную экспертызу і суд, каб дамагчыся кампенсацыі за шкоду, нанесеную праз бяздзейнасць камунальнікаў. На Меншчыне ўжо некалькі тыдняў ліса трымае вяскоўцаў у напружанні. Жывёліна ходзіць вуліцамі, залазіць у двары і зусім не баіцца людзей. За одну ноч лісіца задушыла 9 курэй, напала на сабаку. Цяпер жа звера ўсё часцей бачыць каля прыпынку школьнага аўтобуса. Вяскоўцы хвалююцца за дзяцей. Жыхары вёскі Будзённага звярталіся ў сельсавет і ветстанцыю, але дапамагчы там не могуць. Адстрэльваць жывёлу ў населеным пункце забаронена. Камунальныя службы дзікіх звяроў не ловяць, а ветэрынары не маюць права вывозіць здаровую лісу. Ім застаецца толькі тлумачыць, як бяспечна адпужваць драпежніцу. На гэтым завяршаем нашае выданне. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня ў маіх калегаў у вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат о 20-й гадзіне паводле Менску. Каб падтрымаць нашу працу, пастаўце лайк і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютьюбе. А таксама падпісвайцеся на сацыяльныя сеткі Белсату. Але дбайце пра лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.